працоўны стол Александра Миколаевича, за якім шмат часу правёў. Александр Николаевич – это особо легендарная, в принципе, для нас, для поколения, якое молодейшее было. Шмат хто з нас пачынаў сваё археалагічнае жыццё менавіта ў тых экспедыцыях, дзе ён быў. Таму, нельга адказаць на гэтае пытанне нейкім такім простым адным адказам, таму што гэта, як і бацька быў у навуцы, нават у тым жыцці палявым, гэта старшы таварыш, сябар. Вот як для мяне гэта чалавек, ад якога я шмат чаму навучыўся, вот, і калі працаваў тут уже у музеі гістарычнага факультэта. Это асоба вельмі шматгранная. Ведаеце, таксама шмат па жыцці ён можа быць меў такі досыць запальчывы характар, але з другога боку ён як бы ніколі не імкнуўся лезці наперад, бо зноў жа у навуцы і ў блізкіх да навукі сферах ёсць маса момантаў, да, калі чалавек імкнецца паказаць сябе нешта большае, чым ён ёсць. Тут такога, конечно, ніколі не было. Можа быць, таму ён так ось і застаўся не абараніўшымся. С Александром Николаевичем Плавинским мы были знакомы с 1973 года. И познакомились мы с ним на археологической практике. Он был немножко постарше меня. До этого учился в Иньязде, но потом пришел на истфак. И вот в 1973 году это еще было знакомство шапошное. По-настоящему мы сдружились в следующем, в 1974 году. Были очень большие раскопки и в Минске, и Сенецких курганов. И вот тогда мы действительно уже сдружились. И так вот до его смерти жили по жизни. Улічваючы, што ўсё наша знаёмства з Александром Николаевичем праходзіла ў асноўным у экспедыцыях, то для мяне Николаевич з'яўляўся заўсёды такім добрым духам экспедыцыі. Не заўсёды добрым, але тым не менш вось менавіта што духам. Гэта такі быў беларускі дзед, который быў паўсюдна ў лагеры. Ён прысутнічаў вось прям везде. Асабліва, калі адбываліся нейкія касякі з боку студэнтаў ці валанцёраў. І гэта таксама была частка ягонага характару, іміджу, асабліва, калі ён у экспедыцыях пачынаў бурчаць. Як нармальны беларускі дзед, і калі яму штосьці не падабалася, гэта насамрэч было вельмі міла. Не ведаю, як гэта было для студэнтаў, которые накасячылі ці нешта ўтварылі, але Николаевич прыходзіў, бурчаў, што ўсё не так, ўсё прапала, і, прынамсі, людзі, мне здаецца, пасля этого разумелі, дзе яны накасячылі. Для мяне бацька быў не толькі як бацька ўсё жыццё, але яшчэ як і настаўнік, як і настаўнік і па жыцці, так і настаўнік у гістарычнай галіне. Першы раз на раскопкі ён мяне ўзяў у 2004 годзе на раскопкі кавальцоў. Да гэтага часу, яшчэ да гэтых раскопак вельмі хацелася патрапіць туды, бо брат яшчэ старэйшы за мяне на 10 гадоў увесь час ездзіў на гэтыя раскопкі. Я з самага дзяцінства памятаю на дачы, на лецішчы мы гуляліся з ім, калі ён вяртаўся з раскопак. У пясочніцы імітавалі раскоп, калі бацька яго прывозіў на лецішча. Мне вельмі хацелася туды таксама скіравацца. Маці была доўга супраць, бабуля таксама, але ўжо адвярцецца не было куды. І вось у 13 гадоў мяне павезлі першы раз у экспедыцыю. Быў такі мем, якому ўжо некалькі дзесяткаў гадоў насамрэч. Быў такі чэшскі кліп з такой сцёбнай песенкай «Ёжин з бажан».
Нам ён адкрыўся, калі мы былі курсе на 3-м, гэта ўжо колькі гадоў было, да халера было гадоў таму, гадоў 13, напэўна, 14. Вось. Мы ўпершыню ўбачылі гэты кліп, і мы падумалі, опа, дзесьці мы гэтага персанажа ўжо бачылі. Ён быў нават не проста чалавек, ён быў, ведаеце, як у дзяцінстве Дзед Мароз. Ну, нават калі Дзед Мароз не прынёс тую цаску, якую ты хацеў пад елку, ты яго ўсё роўна любіш. І так было ўсе гэтыя гады. Яго вельмі любілі і... Ну, я не ведаю, наколькі гэтая аналогія ўвогуле будзе дарэчнай, але зноўку ж, калі я рыхтаваўся да гэтай размовы, яна ў мяне ўвесь час скруцілася ў галаве, што вось менавіта, вось ведаеце, такія старыя мерседесы, так, са значакам на капоце. Вось гістфак без плавінскага старэйшага, гэта такі мерседес без гэтага значака. У гэтым плане, магчыма, каб падкрэсліць, ну як, так, візуалізаваць гэты вобраз, хто ведае, хто памятае, была экранізацыя тутэйшых 90-х гадоў, і там прысутнічаў такі персанаж, як Лірнік. Дзед, я не памятаю назву, это вядомая беларуская акцёра, который у пачатку фільма граў на ліры, спяваў спадчыну, яшчэ нешта. І быў такі момант, калі мы нашай групай хацелі на гістфаку паставіць тутэйшых. І вось быў момант, калі я запрашаў Александра Мікалаевіча, каб ён сыграў гэта Лірніка. Само собой, ён адмовіўся, але вось вобраз, напэўна, для мяне вельмі звязаўся з гэтым Лірнікам з тутэйшых і Александром Мікалаевічам. У асноўную частку жыцця ён даследаваў пахавальныя помнікі, і гэта была яго асноўная спецыялізацыя, то бишь фактычна з 79 па 2013 год гэта даследаванні курганных могільнікаў на тэрыторыі спачатку Падняпроўя на паўднёвым усходзе, а пасля пераважна гэта паўночна-заходняя Беларусь, Мядзельшчына, Віцебшчына. Наколькі важнае гэтае даследаванне для навукі, ну, ведаеце, мне тут дастаткова цяжка меркаваць, таму што я фактычна працягваю гэтую працу, я займаюся далей тымі ж помнікамі. Адным, напэўна, з пачатковых накірункаў дзейнасці Александра Мікалаевіча была менавіта гарадская сярэднявечная археалогія, і дыплом свой ён пісаў па дэндрахраналогіі старажытнага Мінска. Гэта такі, на жаль, факт малавядомы, і зноў жа даводзіцца канстатаваць, што, на жаль, гэтая праца не была даведзена да нейкага такого выніку канчатковага, які быў шырока вядомы. Але дакладна вядома, што некалькі год свайго жыцця, сваёй раскопачнай дзейнасці ён у складзе экспедыцыі Завярульскай ён прысвяціў якраз збору дэндрахраналагічных пробаў, рабіў спілы, каб зрабіць гэтую шкалу дендрохронологичную для Минска. Сам Александр Николаевич раскопки практически не проводил. Он в большей степени работал с Валентином Наумовичем Рябцевичем в паре. Они были и в основном занимались раскопками курганов. Я к ним приезжал. Причем некоторые моменты я просто подсказывал Валентину Наумовичу, какие памятники исследовать. Вот так я совершенно случайно, еще будучи студентом на картошке, в деревне Харчичи, нашли, наверное, одну из самых крупных курганных групп республики. Вот. И я посоветовал Валентину Наумовичу провести там раскопки, на что он откликнулся. Потом точно так же я ему советовал на Братславских озерах покопать курганы. Есть такая древняя Хремовцы. Вот. Там когда-то жил граф Плятер, двоюродный брат
братьев Тышкевичей. И вот в этих Охремовцах у него было имение, и там рядышком была также курганная группа, вот, которую изучал Валентин Наумович вместе с Александром Николаевичем Плавинским. Напевно, тут не буде складаніше щось сказати, тому що я сам по факту все ж таки археологом не з'являюся. По-перше, историком, а по-другое, я был просто волонтером, который копал. Тут Александру Николаевичу мне складно было чомусь навчити. Ён хутчэй у такім агульначалавечым плане навучыў, напэўна, пазітыву. Нават калі навокал адбываецца, будь пазітыўным і расказвай анекдоты. Эдуард Михайлович Загарульскі ўзял яго лабарантам на кафедру, і увесь час 70-е, 80-е бацька быў фактычна адным з асноўных памагатых Эдуарда Михайловича Загарульскага ў экспедыцыях. Цягнуў на сабе і палявую дакументацыю, і вядзенне раскопаў, і лагер, і ў прынцыпе рабіў гэта ўсё да апошняга часу. Менавіта я ўжо нават і не застаў тых часоў, калі Александр Миколаевич кіраваў экспедыцыяй менавіта з навуковага боку, але ён кіраваў з боку чалавечага. Вось тым-то была і справа. Ён быў сапраўдным такім добрым духам і добрым бацькам для ўсёй экспедыцыі і для ўсіх людзей, якія у гэтай экспедыцыі збіраліся, не толькі студэнтаў, практыкантаў, але, вядома, і валанцёраў. Яго за гэта любілі. Самае, напэўна, галоўнае у яго працы гэта была такая метадычнасць і дакладнасць, і добрая падрыхтоўка дакументацыі і захаванасць калекцый. Дзякуючы чаму, уласна кажучы, гэтыя матэрыялы мы можам сёння публікаваць так паступова па кавалках. Гэта, на жаль, вялікая праблема беларускай археалогіі. Александр Николаевич последнюю свою экспедицию проводил у меня. Тоже на Брасовских озерах. Это городской поселок Видзе. Вот, и там мне местные краеведы подсказали абсолютно новый памятник. Это Подваренка, деревня Подваренка. И вот Александр Николаевич свою последнюю экспедицию там у меня тоже проводил. Вот. Узгадалася такая гісторыя з майго першага курса, такая дыдактычна-выхавательны такі эпізод. Мы ехалі на практыку ў Кавальцы, гэта быў 2009 год, быў вялікі весёлы аўтобус, вялікая група, і бацька з Віталіем Михайловичем Сідаровічам там былі кіраўнікамі гэтай практыкі. Канешне, у мяне былі такія сумнеўныя пачуцці, бо і аднагрупнікі так ставіліся ад пачатку, што вось там, напэўна, будзе весь з паблажкамі ехаць у гэтую экспедыцыю, там будзе на асобым статусе. І вось ехалі мы, доўгая дарога, весёлы аўтобус. Нехта са студэнтаў паспеў прыкупіць піўка, весела, пазітыўна. І там была жорсткая ўмова, каб ніхто не хадзіў у прыбіральню ў гэтым аўтобусе. Але не зачынілі, і нехта з маіх аднагрупнікаў паспеў туда схадзіць. Прыехалі мы на месца ў Кавальцы, і кіроўца аўтобуса падняў скандал. Прапанавалі прызнацца, хто гэта зрабіў, альбо рандомным чынам выбраць некага, хто гэта будзе рабіць. І все чакалі выбара. Бацька мой вадзіў па старонкі са спісам рукой і рандомным чынам кажа: будзе прыбіраць Плавінскі. Вось мне з гэтага дня, ў прынцыпе, стаўленне маё аднагрупнікаў трошкі змянілася, і надалей у той экспедыцыі на маей практыкі, хоць я ўжо 3-4 раз быў запар у Кавальцах, не было ніякіх паблажак, а быў толькі асобы ціск з боку кіраўнікоў гэтай практыкі, што вельмі шмат мне дало. В прынцыпе, да, здарэнні такія бывалі і неаднаразова, яны, як правіла, звязаны з жыццём у лагеры, з
археологичным, с его забеспечением. Были и, конечно, такие уже близкие до криминалы події, вот, особливо со ставленням до їх місцевого насельніцтва. Ну, наприклад, він розповідав, як була така, максимум, є вёска Юдичі в Рогачевском районе, дык жыхар Юдичев, это для мясцовых это было, ну, равнозначно злодею. Вот, ну, бо там жили вельмі такие криминальные люди, и вот они были з гэтай вёскай, у іх былі там час ад часу, конечно, праблемы. І от він розповідав, як доводилося і там вступати в конфлікти з ними. Розказував про те, як ганяли просто з рыдлёўкамі там неких браконьеров. Ну, ганяла міліція, і вони там допомагали этой міліції, вставали в оборону лагеря. Як коров доводилося отгонять от раскопов, що там, блядь, одну корову не забили. Вот, коли погнали. Ну, а так, конечно ж, больше ж историй звязано, ну, с компаниями, с теми, хто ездил туды, бо цяперішнія выкладчики, ну, частка з яких уже нема живых, частка тоже вельмі такого сталого ўзросту. Вось тады яны былі маладыя, конечно, гэта все было весело. Ну, зноў жа, шмат гісторый было звязана, які просто расказаць, на жаль, напэўна, нельга. Вот з нейкімі такімі цікавымі момантамі у экспедыцыях. Гісторый было багата, насамрэч. Асабліва пра тое, калі у Бірулях у першых. Да. Калі у экспедыцыі былі студэнты, кіраўнік Александр Миколаевич, Воўка, і мы з Серёгай валанцёрамі. І калі я прывозіў докшыцкі дамашні кумпячок, такі кублік, і Миколаевич пастаянна пінаў мяне, каб я рэзаў, каб на прасвет вадзяныя знакі былі бачныя. Але анекдоты ад Александра Миколаевича, і гэта вельмі важная частка памяці пра яго, напэўна, і адзін з моих любімых, который полностью адпавядае археалагічнай, ну, як бы, археалагічнай рэальнасці, калі беларуская вёска пасля вайны, само собой, мужиков не засталося. Ну, карацей, у вёсцы толькі бабы і адзін стары дзед. Як бы, ну і зразумела, што бабам хочацца сексу. Праз пэўны час яны ўжо падбілі этого дзеда, завялі ў баню, як бы выстраілась чарга. Ну, як бы і чакаюць. Зайшла первая гадзіна, другая праходзіць. Як бы ні гукаў, нічога. По выніку заглядаюць у акенца і назіраюць наступную карціну. Дзед ляжыць на палку, спусціўшы падштанікі. Першая баба, которая туды зайшла, штосьці капошыцца. Дзед просто падымае перыядычна галаву. Ішы, должен быць. Ну да, напэўна, гэта не так зажигательно, як расказвае Александр Миколаевич, але вельмі реалистично. Могу вспомнить трагикомический случай. Еще раз говорю, это был первый опыт у нас раскопа курганов. Эдуард Михайлович сам с большой группой студентов продолжал раскопки в Минске, но и иногда к нам подъезжал с целью инспекции. И вот как-то он приезжает, и мы хвастаемся. Эдуард Михайлович, вот нижнюю половину горшка нашли в кургане. Он посмотрел, говорит, а где вторая половина? Как, не было? Ну вот же, говорит, изломы свежие. Перелопатили мы все отвалы, но второй половины горшка так и не нашли. Вот такой случай был в моей практике. Кожная экспедыцыя, асабліва калі гэта практыка са студэнтамі, кожны нейкі выезд это нешта асаблівае. Ну, бацька быў вельмі вясёлым чалавекам. Напэўна, зноў жа адна з гісторый з Наўраў з 17-го года. Вось мы адначасова капалі две курганныя групы, адна з пахаваннямі па абрадзе інгумацыі, другая з крэмацыямі. Ну і вось
Разбираем мы пахаванне, да, по абразе крэмацыі, там, ну, самі уяўляеце сабе, дробныя кальцынаваныя косткі, нейкія зубікі, вось ён такі прыходзіць, это самае глядзіць, кажа, зубы знаходзіце. Што это у вас за зубы? Во сапраўдныя зубы, да, і паказвае у яго як бы прямо ў полі кавалак сківіцы, некалькі зубоў вывалілася ў яго зубамі, ўжо пад канец былі вялікія праблемы. Во, гэта сапраўдныя зубы. Вось прыкладна ў такім стылі ўсё гэта і праходзіла. А калі ўжо людзі прызвычаіліся, так это так нармалёва, калі хто па першасці, так, канешне, пужаліся. Вось. Александр Миколаевич, ён, по вялікім рахунку, ён усё жыццё збіраў дзве калекцыі. Калекцыю анекдотаў, якая ў яго была, напэўна, найбольшай за ўсіх людзей, якіх я ведаў. І ў яго былі анекдоты на ўсе выпадкі жыцця. І калекцыя пэўных этыкетак. Патрымай. Я, калі яшчэ быў зусім малым, ну, мне было гадоў, напэўна, 6-7, я не ведаю, наколькі гэта ўвогуле этычна пра гэта зараз распавядаць, але ў мяне было такое захапленне пра тое, што мне хочацца, я не ведаю чаму, збіраць піўныя этыкеткі. Я нават не памятаю, наколькі на гэтае рашэнне паўплываў сам Плавінскі, і ці ведаў я ўвогуле, што ён іх збірае. Але проста мне захацелася. Ну, паколькі мне зноўку ж было гадоў 6-7, натуральным шляхам я збіраць гэтыя этыкеткі не мог. Таму базіс калекцыі мне падкінуў хто? Вядома, Александр Миколаевич Плавінскі. У яго, ну, калі раптам хтосьці не ведае, была, ну, можа быць, нават і самая буйная калекцыя ў Беларусі. Менавіта піўных этыкетак, у яго былі такія рарытэты, якіх я не ведаю, ці знойдзецца ў якой-небудзь калекцыі яшчэ. Вось, таму базіс калекцыі падагнаў ён, мне менавіта ён. І вось гады 3 я мэтанакіравана збіраў гэтую калекцыю, штосьці мне зноўку ж перападала ад Плавінскага, штосьці ад майго ўласнага бацькі. І ну, ось такая гісторыя ёсць пра Плавінскага, зноўку ж. Яна здаралася не са мной, мне пра яе распавядалі. І нават, можа быць, нават і бацька распавядаў, зноўку ж, я зараз ужо не ўзгадаю. У адной з нейкіх экспедыцый быў кіраўніцтвам аб'яўлены сухі закон. Ну, з нейкай там прычыны, абсалютна сухі закон. Нельга было нічога, нават піва. І вось ішлі нейкія студэнты з крамы і неслі з сабой піва. І насустрач ім ішоў Александр Миколаевич, яны спалохаліся. Яны пачалі думаць, куды б гэтае піва схаваць, зараз жа атрымаем вымову, ўсё такое. І ён іх так кліча да сябе, мол, ідзіце сюды, саколікі. Яны так падыходзяць вінавата. Што? Піва. Пакажы. Этыкетку адмочыце? Ну, можа, конечно, да, трэба гэта ўзгадываць, бо там, конечно, камічныя эпізоды заўсёды яны здараюцца. Гэта вот з тым, як ламаецца транспарт, як там, напрыклад, он расказваў такі цікавы эпізод, як пасля знаходкі знакамітага скарба яны ехалі ў аўтобусе вот, у Рагачоўскім раёне, і людзі там абмяркоўвалі гэта. Вот, знаходка этого скарба, и, конечно же, там были истории. Карету знайшлі, там вот, сундук, там золото, и так далее. И потом уже нехто там, Рабцевич, здаецца, не вытрымаў, сказал, да ну что вы рассказываете? Вот, мы ж археологи, вот мы там знайшлі срэбраныя ўпрыгажэнні, там зліткі, там не было там ніякага золота. Аўтобус змоўк, и только там нейкі дзед уже помолчавши, там сказал, во брэшуць же люди. И Александр Николаевич до конца, вот, он все-таки мучил гэтае пытанне. Во брэшуць людзі, это было про тых, хто байкі рассказывал, да? Альбо гэта про археолагаў, да? Ну, які ехалі ў аўтобусе. Вот, они так и не зразумелі, кого так. Ну, такое, да, бывало. Рассказывал цікавую гісторыю, як давялося там вырашаць нейкія праблемы праз райкам партыі Рагачоўскі. Вот, і быў такі адзін досведчаны, скажем так, студэнт, які просто з адной мясцовай структуры вырашыў пытанне вельмі проста. Ён просто зайшоў у райкам партыі,
ну, мясцовыя вот в Рагачове. І просто там быў такі тэлефон, з якого можна было пазваніць. І пазваніў там в нейкую кантору і сказаў: «Здравствуйте, вам звонят из райкома партии». Вот. Это была чистая правда, но вот так, скажем так, там было так вырашено одно из пытаний. Ему было вельмі прыемна, што ёсць людзі, которые цікавяцца, скажем так, ну не просто археалогіяй, да, а тымі ж накірункамі, нейкімі тымі ж самымі пахавальнымі помнікамі, якія і ён даследаваў. І гэта, напэўна, такі самы станоўчы момант. Ён як бы да, увесь час натуральна хацеў, каб нехта нешта працягваў. І вось што тычыцца гэтых самых раскопак на Падзвінні, на Павіллі, то гэтыя даследаванні працягваюцца і будуць працягвацца. Іншае пытанне, канешне, з тым, што вось рабілася да гэтага на Гомельшчыне. Таму пра моладзь-то відавочна думаў як бы вельмі добра. І я думаю, што сябе гэтай моладзю да самага канца адчуваў. А пра археалогію ўвогуле, ну, скажем так, тут, конечно, ёсць аспект. Вось. Александр Миколаевич, ён часам, канешне, як любы чалавек, які ўжо пажыў, ён часам бурчэў на моладзь. І у прынцыпе, не на нейкіх асобных людзей, а на моладзь як з'яву. Але гэта было досыць рэдка. І што я магу увогуле сказаць наконт яго меркавання, мне цяжка сказаць, ці памянялася яго меркаванне ў вось менавіта самыя апошнія гады, таму што ну так сталася, што я амаль не выязджаў ужо ў экспедыцыі, і Александр Миколаевич сустракаў у свае рэдкія візіты на гістфак зноўку ж на 4-й паверх на музей. І таму у нас былі тэмы для абмеркавання, якія ну, ляжалі ў баку ад вось гэтага пытання. Але я магу сказаць дакладна адно. У яго быў сэнс жыцця яго сыны, якія, ну, гэта такая, па вялікім рахунку, гэта дынастыя археолагаў, гэта выключна рэдкая з'ява. І ён вельмі ганарыўся. Ну, такое даволі складанае пытанне. Ну, я могу сказаць толькі адно. Можа, нават не адно, да. Па-першае, ён сам меў дачыненне да з'яўлення гэтай моладзі, да, непасрэднае, бо як бы абодва сыны пайшлі яго ў археалогію. І гэта не проста так, это таму што, ну, я так разумею, што это аура была такая у сям'і, што вот гэты культ археалогіі, з чаго, в прынцыпе, і абодва сыны ўжо з дзяцінства чыталі гэтыя археалагічныя кніжкі, да, чым, в прынцыпе, большасць з нас археолагаў не займаецца, да, мы ўжо навуковую літаратуру мы ўсё ж таки звычайна пачынаем чытаць уже ва універсітэцкія гады, да, а там ужо з дзяцінства яны фактычна чыталі. Ну і ён заўсёды вельмі прыязна ставіўся да моладзі, ён чым мог, ён заўсёды падтрымліваў. Сказаць, што ён так вылучаў моладзь сярод іншых, да, што яны лепшыя, да, там, напрыклад, за старэйшых, ну не, канешне. Але ён, конечно, заўсёды марыў, верыў у тое, што моладзь, яна здолее там нешта змяніць у беларускай археалогіі, зрабіць ее больш такой дынамічнай. І вот ніколі не замінаў. Гэта вот што ёсць, то ёсць, ён заўсёды дапамагаў любому чалавеку. Ён, скажем, не сидзеў на сваіх матэрыялах, да, як бывае такое, на жаль, у нашай археалогіі, да, што і сам не публікую нікому, да. Вось калі табе 20 гадоў, калі ты думаеш пра тое, што вау, клёва, праз 3 месяцы экспедыцыя, калі ты думаеш, клас, ты едзеш з Плавінскімі, і вось гэтыя згадкі застануцца на ўсё жыццё. Я не размаўляў, напэўна, з ім на такія складаныя тэмы. І, напэўна, тут хутчэй бы залежала ад настрою, пры якім вы Александру Миколаевичу задалі б гэта пытанне, і ў залежнасці ад настроя адказы былі дыаметральна супрацьлеглыя. Але ну, ён працаваў, ён штосьці стараўся рабіць, ён кіраваў экспедыцыямі. Ну, ён жа для нечага жыў, напэўна, гэта мела нейкі сэнс. Прынамсі,
Для яго будучыня археалогіі, я думаю, заключалася ў двух ягоных сынах. Ён любіў нас. Ён насамрэч ён вельмі нас любіў, і трэба было бачыць, як ён радаваўся, калі мы прыязджалі да яго ў экспедыцыі. Ён ніколі не падкрэсліваў, што ён старэйшы за нас, што ён, вось як бывае. Я пажыў, я жыццё бачыў, такого ніколі не было. Для яго мы заўжды былі роўнымі. Ён размаўляў з намі як з роўнымі, ён ставіўся да нас як да роўных, і зноўку ж гэтым быў увесь Плавінскі. І на факультэце да яго пастаянна прыходзілі студэнты за нейкай парадай, і вельмі лёгка ён з імі камунікаваў да самых апошніх дзён. Вось ён смог адзін з немногіх пранесці такі юнацкі агеньчык у душы да апошніх сваіх дзён.